У ясна-могілкі ў зонах адсялення Магілёўскай вобласці з 7 па 10 мая дазволены без пропускаў. 10 мая праваслаўныя вернікі адзначаюць радаўніцу. У гэты дзень прынята наведваць могілкі. Між тым у зонах першачарговага і наступнага адсяленняў пасля чарнобыльскай катастрофы ўстаноўлены кантрольна-прапускны рэжым. Звычайна пропуск можна атрымаць ва ўпраўленні па кантролі за выкананнем прававога рэжыма. На тэрмін 7 па 10 мая наведванне могілак у гэтых зонах будзе дазволена без пропускаў. Наведвальнікам гэтых тэрыторый рэкамендавана захоўваць пажарную і радыяцыйную бяспеку, падтрымліваць чысціню і парадак.